Разбирайте. Автографы. Сябры, прывітанне. Сёння ў выставачнай зале адбудзецца прэзентацыя кнігі Алега Давіда Лісоўскага «Гісторыя». Гэта кніга, якая «Гісторыя Магілёва». Адначасова будзе выстава і малюнкаў, якія ў гэтай кнізе выкарыстоўваліся як ілюстрацыі. Гэта Ігар Адамовіч, мастак, Надо же купить, я думаю, зрабіў кнігу. Там автограф только на поштовку. Такая схема. Калі хто не ведае, Алег Давід Лісоўскі — гэта праграміст, які жыве зараз у Германіі, але ён родам з Магілёва. Вось, і ён такі руплівец магілёўскай гісторыі. Ён збірае на аўкцыёнах, набывае фотаздымкі, розныя старыя негатывы, усё, што тычыцца нашай гісторыі, нейкія кнігі. І ў тым ліку дапамагае музею гісторыі Магілёва як з набыццём, так і проста дарыць гэтыя кнігі свае некаторыя для экспазіцыі. Акрамя гэтага, ён яшчэ займаецца перакладамі розных гістарычных крыніцаў і таксама датычных Магілёва. І зараз будзе прэзентацыя кнігі, якую ён напісаў. Больш таго, што захавалася, хоць такое. Як бачыце, падзея вызывае вельмі вялікую цікавасць. Ну, і асоба гэта ў Магілёве вельмі вядомая. Ну, хутка ўжо даведаемся нейкія падрабязнасці. Я думаю, прэзентацыя пачнецца ўжо скора. А потом, ну, они понятно, да, как бы это. Так, а там. Зараз мы колькі слоў спытаемся ў нашых мастакоў. Шаноўнае спадарства, запрашаем вас А, не, у фае ужо пачынаецца. выставачнай залы. Пачынаецца прэзентацыя, так што мы будзем назіраць. Выставу і прэзентацыю кнігі. Ой, нет, наоборот. Я буду. Так, ну мы пачынаем. Дарагія сябры, рады вас вітаць на сённяшняй прэзентацыі кнігі Алега Давіда Лісоўскага, нашага цудоўнага сябра, зоркі нашай культуры магілёўскай апошніх гадоў. І таксама сённяшняя прэзентацыя з'яўляецца цырымоніяй адкрыцця выставы работ цудоўнага магілёўскага мастака Ігара Адамовіча, які выступіў ілюстратарам для ўсіх прац, для ўсіх малюнкаў, для ўсіх ілюстрацый кнігі Алега Давіда Лісоўскага. Ну і, уласна кажучы, некалькі слоў пра саму кнігу, некалькі слоў я павінен буду сказаць сам, потому что ад самага пачатку, калі гэтая кніга задумлялася, калі яна праектавалася, я па сутнасці прысутнічаў у размовах разам з Алегам, і потым на працягу яго работы над кнігай і заўвагі, якія ўлічваліся, і ішла праца над тым, каб вось арганізаваць такую прэзентацыю, такім чынам, ну, тут каму слова, як не самому сабе зараз даць. Сама па сабе гэтая кніга пачыналася наступным чынам. У размовах яшчэ года 2013, можа, 2014 у нас вельмі часта гучала такая скруха, што вось каб мець магчымасць зараз людзям, которые жывуць у горадзе Магілёве, вярнуцца хаця б візуальна у тую атмасферу, у тую архітэктуру, якая бясследна знікла і ўжо ніколі не вернецца, але якую мы можам аднавіць, дзякуючы таму, што захаваліся выявы старажытнага, цудоўнага, прыгожага, неверагодна прыгожага вачыма і самімі жыхарамі, і вачыма гасцей горада Магілёва. Для гэтага яго мэтай, яго марай было знайсці такую магчымасць, каб у межах нейкага праекта стала б слушным стварыць 3D макет Магілёва. Што гэта магло б быць, як не камп'ютарная гульня, напрыклад, дзеянні якой разгортваліся б у Магілёве? І сюжэт гэтай камп'ютарнай гульні, мы цудоўна разумелі, што сваімі сіламі там энтузіастаў, конечно, нічога падобнага не можа быць створана, але хаця бы саму ідэю гэтай гульні, сам сюжэт, саму фабулу можна было б прапанаваць у якасці захапляльнага сюжэта, які мог бы натхніць, мог бы стаць асновай для такой самай гульні, і, адпаведна, здзейснілася б та самая мара, которую Алег першапачаткова выношваў. Што гэта магла быць за гульня? У нас паявіліся думкі, што падзеяў, якія зацікавілі грамадскасць, не толькі нашу магілёўскую, не толькі нас, энтузіастаў, у прынцыпе, у Магілёве было багата. Узяць падзеі, напрыклад, той же самай Першай сусветнай вайны, калі тут у цэнтры Магілёва, у цэнтры Беларусі, ну, у цэнтры Еўропы, у Магілёве вырашаліся лёсы свету, калі тут адначасова прысутнічалі прадстаўнікі самых разнастайных палітычных сілаў, калі тут прысутнічалі і рэвалюцыянеры, і тут нараджалася беларуская ідэя, калі тут адначасова прысутнічалі там усялякія шпіёны і супрацоўнікі спецслужб самых разнастайных краін, то, адпаведна, гэта такое была грымучая такая сумесь вось гэтага насельніцтва, якое магло б выступіць у якасці такога агульнага фона для стварэння нейкага прыгодніцкага, захапляльнага мастацкага сюжэта. Гэта плюс падзеі, звязаныя і праблематыка, звязаная з мясцовым яўрэйскім насельніцтвам. Знаете, ёсць цэлы пласт такой яўрэйскай містыкі, которая выйшла у літаратуру, увайшла ў літаратуру і зараз даволі карыстаецца попытам. Сплавіць гэта ўсё з нашай традыцыйнай беларускай культурай, вот гэта тое, што магло бы даць захапляльны мастацкі сюжэт. Алег так і пачынаў. Ён, ну, мы пагаварылі, пагаварылі, в прынцыпе, на гэтым закончылі абмяркоўваць гэтую тэму, а вось у яго ў галаве гэта ўсё працягвала працаваць, і ён стаў для сябе, гледзячы па ўсім, ну, па размовах, гэты сюжэт неяк развіваць. У ім знаходзіць некую сюжэтную лінію, фабулу. І ў нейкі момант, я у гэтай кнізе нават ведаю, у які момант сюжэт перастаў быць проста камп'ютарнай гульнёй. Хаця, як мне здаецца, нейкія следы вось гэтай камп'ютарнай гульні, яны захаваліся вось у самім гэтым рамане. І гэта быў момант, калі, як мне здаецца, у адным з першых выпадкаў, калі штосьці адбываецца з галоўным героем, ён містычна трапляе. У сітуацыю, калі у Магілёве былі знішчаныя яўрэі падчас, ну, казакамі Паклонскага падчас вайны паміж Расіяй і Рэччу Паспалітай. І вось тут мне здаецца, што у Алега штосьці змянілася ў сваім стаўленні да гэтага твора, потому што ён прапусціў цалкам увесь гэты сюжэт ужо цяпер праз сябе і аднесся да яго як не да гульні, а як да сур'ёзнай тэмы. Тэмы, якую варта было бы сур'ёзна выявіць. І так ужо пашла, напэўна, работа менавіта ўжо над раманам. Потому что для Олега гэта, ну, не пустыя словы, не просто не пустыя, гэта не абстрактны сюжэт, это сюжэт, звязаны з яго кроўю, з яго асабістай гісторыяй і пакалення. Вось такім чынам яна ўзнікла, гэтая кніга, як прыгодніцкі раман, раман з містычнымі паваротамі, з нечаканай развязкай. Я сам не ведаю гэтай развязкі, поэтому не буду вам яе тут спойлерыць, дзякуй Богу. І, уласна кажучы, з гэтым вось Олег да вас, да людзей, которые з ім так даўно і так добра знаёмыя, і прыйшоў вось на гэтай прэзентацыі. І сёння ён паявіцца ў нас на, ну, не скайп, это будет не скайп, у нас на экране. Мы з ім трошкі зможам пагаварыць. Я думаю, што тэхнічна гэта, конечно, складана пры такой колькасці людзей, але, напэўна, давайте будем собирать пытанні да аўтара, і калі у вас у кагосьці ёсць такое пытанне, падумайце пра яго, задайце яго, а потым мы яму зададзім падчас нашага прамога ўключэння. Так, элементарно будете показывать, что вы хотите задать такое пытанне. Такім чынам, некалькі гадоў творчасці, 3, по-моему, гады работы над удасканальваннем тэкста і просьб і работы з выдавецтвамі прывялі да таго, што, уласна кажучы, урэшце рэшт Олег гэтую кнігу выдаў цалкам за свае ўласныя сродкі, цалкам паводле сваёй уласнай мастацкай канцэпцыі, з прыцягненнем тых спецыялістаў, прафесіяналаў, якім ён давяраў і з якім ён шчыльна працаваў. Ну і, уласна кажучы, гэта арыгінальная кніга, на шмат у чым вамі будзе ўспрынятая праз прызму тых работ мастацкіх, которые яе аформілі. Гэта таксама і для нашага горада даволі цікавы здабытак, потому что тут мы маем з вами яшчэ адзін унёсак у выглядзе 18, по-моему, да? 16 ілюстрацый, 16 новых іканаграфічных выяваў горада Магілёва, прычым з такой дакладнасцю, з такой скрупулёзнасцю намаляваных, якую толькі мог сабе дазволіць аўтар кнігі і аўтар ілюстрацый. Я хочу даць слова, уласна кажучы, зараз аўтару ілюстрацыі, магілёўскаму мастаку Ігору Адамовичу. Добры вечар. Па-першае, віншую ўсіх з кнігай. У Магілёва з'явілася свая кніга. Сапраўды свая, гэта сапраўдны раман, гэта ніякае там не даследаванне, не эсэ, а именно сапраўды гэта раман. Цікавы, есть, ну, такая тут сумесь стылей, тут і экшн, і гісторыя, тут і фэнтэзі, і фантастыка, тут усё змяшалася, але ўсё гэта на падмурку, магілёўскіх падмуркаў, да, так можна сказаць. Гэта ўсё на базе ўсё магілёўскай даўніны, гісторыі і таго, што засталося, то, што мы бачым, і тое, што ўжо чаго няма, але многія ўжо ведаюць, дзе што было. І гэта ўсё там адлюстравана ў гэтым рамане. Калі мне прапанавалі паспрабаваць зрабіць, я, па-першае, ну, думаў, што можа і не трэба, можа не атрымаецца. Ну, ілюстрацыя не зусім мой жанр, якім я працую. Але з першых жа радкоў, яшчэ ў першай главе, мне стала зразумела, што і як рабіць. Ну, неяк так адчуў, бо гэта, ну, сапраўды, тыя, хто ўжо пачынаў чытаць, яны гэта адчуванне ведаюць, бо гэта нейкія мурашкі адразу. Ну, па-першае, тапаніміка вся знаёмая. Мы, ну, разумеем, дзе што адбываецца, дзе што, ну, дзе герой там ходзіць, дзе што там некая, дзе она адбылася, ага, на гэтым месцы зараз гэта, а раней там была там лютэранская кірка. Да? Вот хто ведае, дзе стаяла лютэранская кірка ў Магілёве? Пакуль не пачытаў гэту кнігу, я таксама не ведаў. Ось. І гэта кніга, акрамя таго, што свой захапляльны сюжэт, яшчэ яна і такую асветніцкую місію мае, бо калі чытаеш, ты разумееш, Ты, ну, тут нешта ведаў, нешта, ну, здагадваешся, дзе што было. Ну, это больш па першым главам, але ж па астатнім, па першым часткам. А там, калі ўжо ідзе глыбокая даўніна, да, там, дзе ўжо 17 стагоддзя, але ж таксама ўжо, калі ты пройдзеш путь па першых главах, то ўжо ты і бачыш, што, ну, пачынаеш разумець, дзе знаходзіліся вежы, ну, абарончыя нашага Магілёва, да, дзе быў замак, дзе было самы галоўны ўваходы ў горад. Гэта ўсё ў гэтай кнігі. І это, так, это унікальная такой твор такі. Ось, ну, вот тое, што хацеў сказаць, і жадаю ўсім пачытаць, жадаю ўсім прайсці гэтую гісторыю, гэта захапленне, зайздрошчу тым, хто не пачынаў, і тых, хто пачаў і зараз ходзіць, і я, можа, тут, ну, адзін з нямногіх, хто до конца і дачытаў яе. Ось, зайздрошчыць тым, хто ось, набыў ужо ці набудзе гэтую кнігу і праз некалькі там нейкі час даведаецца, чым всё гэта скончылася, а дакладней пачалося. Ось. Такой, быццам бы спойлер, а нічога не зразумела. А ёсць яшчэ адзін чалавек, які прачытаў ужо гэтую кнігу, і гэта прычым першы чытач, першы крытык. І давайте дадзім яму слова. Геннадий Васильевич Головчик, таксама наш культурны герой. Здравствуйте. Ну, так получилось, что с Лисовским я познакомился в 2015 году, ну, как и все мы, наверное, виртуально, где-то там на его альбомах, на его фотографиях, страницах вот этой вот легендарной фотоэпопеи, которая, ну, у всех на обозрении. Не знаю, как кто, но я лично слежу за этим очень ну, тщательно и, значит, постоянно нахожу что-то новое, новое, хотя уже не знаю, что тут можно найти нового. Значит, ну, а про книгу, Олег попросил меня уже в августе месяце 2015 года написать вот собственное замечание, как он видит, ну, вернее, как я вижу то, что в этом романе. И, ну, мне как человеку, далекому от литературы, знаете, как прочитавшему не так уж много, как некоторые книг, значит, было сложно найти вот эти вот слова, как бы, чтобы сделать замечания в каких-то сюжетных линиях, каких-то концепциях. Я просто чисто по-мужски подошел, взгляд на его видение своими глазами. И оно было такое простое. Вот я помню, вся моя вот эта рецензия, или как это правильно называется, это было два листа мелкопечатного текста. Меня, допустим, возмутило, что нет собак в Могилеве. Ну вот, ходит главный герой по Струшне, по Дубровенке, значит, и нигде на него не гавкают собаки. Ну, не может такого быть. Опять же, вот есть. Хотя, допустим, он меня просил не раскрывать так сюжетных линий, я их как бы не раскрывать не собираюсь. Но, допустим, вот ходит главный герой по крышам ночного Могилева, он там, значит, крыши из металла, и, значит, и это все так у него спокойно проходит. Я ему говорю, что так вот не может быть, потому что если хозяин дома находится, и кто-то у него по крыше ходит, я сам живу в своем доме и знаю, что у меня, если бы по крыше кто-то ходил, он бы как бы долго там не походил. Какой бы он там ни был, ну как бы там, значит, супермен. Вот. Опять же, ну, много, к сожалению, много крови. Вот что меня зацепило. Что я еще помню, что, значит, нет мастеровых людей. Вот, значит, все построено на воинах, на людях, которые, ну, значит, назначены убивать. И, значит, это меня вот как-то внутри возмутило. Я сам мастеровой человек, и как-то, как это в городе ремесленников, где 12, значит, цеховых, значит, вот этих образований, и нету, значит, мастеровых людей. А их вообще, ну... И вот мне интересно сейчас, вот я смотрю, некоторые люди держат книгу, значит, узнать, внес ли вон Олег, внес ли изменения, ну, как вот я ему предлагал, вот именно в этом вот, ну, в этом ракурсе. Ну, а так, конечно, увлекательный роман. Ну вот еще что, допустим, человек, не строивший никогда, похоже, Лисовский Олег, значит, он вдруг подземелий, много подземелий, и вот какой-то ход, допустим, костел Святого Антония, и, значит, там подземелье с коврами, там, значит, с деревянными изделиями, пойма Днепра, которую затапливает постоянно. Какие это могут быть подземелья? Нет, они могут быть потенциально, но, естественно, они не могут там быть в таком виде, как бы, ну, существовать без всяких изъянов. Вот это меня возмутило. И, значит, ну, конечно, это так, скажем, слишком даже наглые такие заявления по отношению к автору. Но хотелось бы ему просто пожелать, вот этот роман, он, конечно, увлекательный и очень интересный, на будущее это, есть надежда, что это не последний роман. А для Могилевского, вот, скажем так, фэнтези, это очень интересно, особенно вот для познания, вот как Игорь Адамович. Ну, а последнее, что хочу сказать, вот эти вот, значит, иллюстрации, значит, и я даже не знаю, вот кому больше сказать, как бы спасибо: вот этому человеку, которого я не знаю, ну только лишь вот сейчас вот, или автору этого романа. Это вот глыба, ну, значит, не меньшего масштаба, значит, а это вообще вот меня поразило вот это вот. Вот эти иллюстрации карандашом, это вообще что-то с чем-то. Такая глубина, столько всего, вот это вот там, вот здесь вот лучше ничего не хочу сказать. Спасибо. Зараз ужо выйдзе да нас на сувязь Алег. І перад тым, як мы з ім пачнем. А, ён ужо тут. Алег, вы нас чуеце? Ну-ка настройце нам, каб мы яго таксама чулі. Раз-два, Алег, раз-два. Скажыце раз-два. Алег, скажыце раз-два. Што? Раз-два, раз-два. О, усё, чуем. Так. Ну, вітаем вас. Не, а што там? Апладысменты аўтару. Добры вечар усім таксама. Што вы нам хочаце сказаць пра вашу кнігу? Вельмі рады ўсіх бачыць. Алег, что бы вы нам хотели сказать про вашу книгу? Не, ну давай за запозданием. Пра кнігу хацеў сказаць, што вельмі рады, што яна нарэшце выйшла. Што я ўжо не ведаў, ці дачакаюсь знову, бо ўсё цягнулася так доўга, і цяпер вельмі прыемна бачыць, што кніга выйшла і нарэшце гатова дайсці да сваіх чытачоў. Добра, у каго-небудзь пытанні, можа, ёсць да аўтара? Да, тут раней былі бацькі, якія з ім бачыліся толькі вось так, а зараз яны ўжо з ім таксама разам. Алег, нам усім прыемна таксама адзначыць сённяшні дзень, адзначыць сённяшняе свята выхаду гэтай кнігі, гэтага новага твору. Ну, мы яшчэ падумаем над тымі пытаннямі, якія мы хочам вам задаць. Тут Конечно. ёсць ужо пытанне. Калі ласка, падымайце руку, хто падымаў руку? Я тут, падыходзьце. Не? Не, няма пытання. Пакуль што. А ў мяне пытанне. Да, калі ласка. А ці была нейкая сувязь, вось ён жа займаецца перакладамі, да, розных крыніц такіх пра Магілёў. Ці, ну, наколькі ён выкарыстоўвае гэта, да? Алег, вы не чулі, напэўна. Пытанне пра тое, ці выкарыстоўвалі вы тыя матэрыялы, якія значыць, знаходзіліся ў перакладах, якія вы рабілі па Магілёве. Вы выкарыстоўвалі гэты матэрыял у кнізе? Конечно. Конечно, некаторыя рэчы, якія я знайшоў там, я выкарыстоўваў у якасці фона для падзей майго раману. Ну, вы не скажаце, якія. Ну, трэба будзе самім заўважыць. Бо так не цікава. Добра. Але сапраўды некаторыя гісторыі вельмі добра ўпісаліся ў сам сюжэт, у канву. Дзякую. Давид, с какого по какой год вы жили в Могилеве? Пытанне Пытанне фактурнае. Асабістага характару. Вы калі жылі ў Магілёве, да якога часу, з якога часу? З якога по які? А с Падказвае, што какого? да 2006 года вы жылі ў Магілёве. Ну, мы же не знаем. Да 2008. Да 2008 года. Я ў восьмым вясной з'ехаў. Мы не ведаем, якога ўзросту. Так, ну Алег сам магілёвец, ён нарадзіўся ў Магілёве, пражыў усё жыццё ў Магілёве і з'ехаў у 2008 годзе. Зараз яму 35 гадоў. Вас я ведаю з часоў, калі Прабачце, падыходзьце, калі ласка. Падыходзьце, падыходзьце. Ну. Алег, да вас Вам хоча большое звярнуцца. дякую. Не, вот сюды, вот сюды, вот сюды. Снимай дальше. Сюда вот так вот, да? Алег, вам большое прывітанне. Вас я ведаю з часоў навучання у ліцэі Григоровича. Калі вы навучаліся О! вместе с моим сыном Димой. Вам прывітанне ад одноклассника. А я калісь была у родительском комитете там, поэтому я их вельмі добра ведаю. І потым вы навучались у Беларуска-Расійскім універсітэце, тадашняй машынкі. Так. Ну і мне проста вельмі цікава, што вы звязалі свой лёс, что таким вот круто повернули свой лёс у гэтым напрамку. И я, честно говоря, для меня было большим удивлением и очень вельмі интересно то, что вы пишете книги, занимаетесь написанием книги. Як это вы так ничего не пачуў? Ну, прывітанне, вы передайте. Хорошо. Что я говорю. Вам передали прывітанне, Алег. Потом расскажу. Вельмі прыемна, што нават Пытанне как связаться? успомніў пра мяне таксама. Ну, говорите сюда. Олег, добрый день. Понял. Ага, все понял. Олег, скажи, пожалуйста, ты по-русски можешь писать эту книгу? А, Ты сейчас, подожди. По-русски Щас. писать, что ли, наверное? То есть на русском языке, она на белорусском, ты будешь ее переводить? И издавать на русском? А, ты перакладаць кнігу на рускую мову? Да, Так, и давай. издавать. Ну, можа, я іх перакладу. У мяне ўжо пыталіся некаторыя сваякі, якія ў Расіі жывуць, якія не разумеюць па-беларуску, пыталіся, ці можна будзе зрабіць пераклад, каб таксама знаёміцца. Потому что я хочу сказать какую вещь. Хорошая книга, мне Игорь рассказал, все показал. Книга замечательная. Я читал и читал, зачитался бы, да. Но никогда я твою книгу не прочитаю, пока не переведешь. Увы, это я виноват, не ты, я понимаю. Поэтому мне бы очень хотелось, и чего я желаю. То есть надо перевести и издать на русском. И еще, ты же очень большую аудиторию, Олег, теряешь. Большую, очень большую. А это и деньги. Дзякую за пытанне. Дзякую за параду. А яшчэ якія-небудзь пытанні сярод публікі ёсць, можа? Тады, калі няма больш пытанняў, то ну, давайце скажам дзякую яшчэ раз Алегу. Ён зараз на працы. Дзякую вам, Алег. Ну, Дзякую вам усім таксама. Ну і у Алега для вас ёсць невялічкі сюрпрыз, невялічкі квест. Бачыце, вось за маёй спіной такі знак. Ён знаходзіцца на кожнай ілюстрацыі, якія ёсць у кнізе, якія ёсць зараз на выставачнай зале. Калі закончыцца наша прэзентацыя, она амаль што ўжо будзе зараз закончаная. Ну, я ведаю, як на кожнай з усіх, што ў зале, але на кожнай з тых, што ўвайшлі ў кнігу. А, вось, Зале так. таксама. У зале таксама. Акрамя эскізаў маленькіх. Так, акрамя маленькіх эскізаў, на вялікіх выявах, которые размешчаны чорна-белых, не блытайце вы з гэтымі каляровымі, гэта іншыя ілюстрацыі, которые дапаўняюць нашу выставу. Вы зможаце пабачыць вось гэты знак, знайсці яго, сфотаграфаваць, паказаць Алегу, што вы знайшлі кожны такі знак, а яны тут некаторыя вельмі моцна схаваныя. І тады той, хто зробіць гэта першы, атрымае ад яго прыемны падарунак. Ну, звязвайцеся тады з Алегам, даказвайце, што вы ўсё знайшлі. Альбо вы будзеце чытаць гэта ў кнізе, альбо вы будзеце зараз хадзіць і знаходзіць гэта на самой выставе. Так, ну і, уласна кажучы, напэўна, на гэтым усё. Дзякуй вам вялікі за тое, што прыйшлі. Дзякуй вялікі яшчэ раз, Алег, дзякуй вялікі, спадар Ігар. Я запрашаю вас атрымаць асалоду ад самой выставы. Усё, дзякуй вам. Ну что ж, давайте мы пройдемся по экспозиции. Просто поглядим на Да, как там Инночки, дочка моя. Да? Ну, пойду назад праца. В некой ступени можно назвать эту экспозицию Могилев, такого нема. Чтобы тут побачити. Бачым выяву тых будынкаў, храмаў, якія былі ў свой час зруйнаваны. І гэта вось такая мастацкая рэканструкцыя. Ну, што, конечно, засталося. Але гэта не ўсё. Трошкі вот такое асвятленне, якое Наш театр. Наш театр. Да, мне далеко Тут ужо гледачы Я думаю, что шукаюць не гэтыя бачыла. знакі, удзельнічаюць у квесце. Такая интересная манера. Завтра что? Я сфоткаю. Я себе решу зробити відео, щоб хутчэй за всіх справитися з фотографіями. З квестом. Даволі цікавыя графічныя працы. Яны даволі такого плана працы рэдка бываюць у нас на выставе. Ага, вось гэта тое, што фактычна у нас як бы засталося. Наш тэатр і касцёл святога Станіслава. Ну, думаю, што зараз, конечно, яны так дакладна касцёл не бачны, бо ён забудаваны больш такімі высокімі дамамі. Раней глядалася. І, звычайна, оформлены некаторыя працы. Нават на гэтых храмах з'яўляецца працягам самой карціны. Дзякую за ўвагу. Прыходзьце на выставачную залу, а не толькі на гэту экспазіцыю, а і ўсе іншыя выставы і падзеі. Да пабачэння.